Прошлый сезон показал, что наш проект, он должен жить. И люди приходят и спрашивали меня, когда начнете играть, когда будет продолжение этих вечеров. Ідэя правядзення музычных вечароў у Брэсце паўстала ў кіраўніка брэсцкага гарадскога аркестра ў мінулым годзе. З надыходам лета больш за 30 музыкантаў збіраюцца на адкрытай пляцоўцы, каб парадаваць прахожых сваёй творчасцю. Жыхары горада ініцыятыву ўспрынялі добра, таму было вырашана праекту «Музычныя вечары на Савецкай» быць. Замечательно, надо почаще. Почаще, особенно по выходным, когда люди гуляют здесь. Вышли в город отдохнуть. Знали, что как будто мероприятие открытия летнего сезона. Решили остановиться, послушать музыку где-то, порадоваться за детей. Сённяшні канцэрт прымеркаваны да Дня абароны дзяцей. Таму да аркестравых музыкантаў далучыліся хлопцы і дзяўчаты з музычнага калектыву «7 нот». Привет, лето, слышен шум ветра и в ладоши звонко хлопает листва. Зрабіць музыку даступнай – адна з галоўных задач праекта. Не заўсёды ёсць час на наведванне канцэртаў. Іншая справа, калі гэты самы канцэрт нечакана аказваецца побач. Эстрадныя, народныя, ваенныя кампазіцыі, творы сусветнай класікі. У рэпертуары аркестра больш за 700 твораў. Цяпер музычныя вечары будуць прымеркаваны да прафесійных святаў. Наступны канцэрт у гонар Дня работнікаў лёгкай прамысловасці. Дар'я Артухевіч, Александр Воронін, тэлерадыёкампанія «Брэст».